Вітаємо вас на черговій зустрічі КДБ-7. Зустрічі гуляє. А так само Марія. Эта команда вже гуляла. Зараз буде цікаво, тому вітаємо наших глядачів і будемо глядати цікавий футбол. Там глаз будет. Сейчас на тем смотрит. І ось перший удар по брамам Волота. І Віталік Буліс держить этот мяч. Бачимо, як Волот спробує організувати першу атаку. Пакуль што гульня ідзе ў сярэдзіне поля. Бачым апасны момант зноў каля показвае. Ось, блядь, як надзёжна гуляе брамнік Волата, але вось бачым удача была не на яго небяспечнага. Матч толькі пачынаецца, гульня развіваецца. І я думаю, што будзе шмат галоў у гэтай сустрэчы, таму запрашаю вас назіраць і далучацца да трансляцыі. І зноў апасны момант. І так нагадваю гледачам, лік 1-0. Волат забіў, прабачце, Радуя Марыя забіла такі вельмі цікавы гол. Мяч трапіў у штангу, потым у спіну брамніка, пасля чаго у браму. Так лік стаў 1-0. Зараз быў апасны момант каля брам Радуя Марыі. Яны ўводзяць мяч. Волата быў вельмі добры шанец зраўняць лік, але не пашанцавала до конца. Штрафовак, і зноў удар по брамам Радуя Марыя. Пройшла змена у Волата. На поле выйшаў Уладзік Зарэцкі. Для Волота гэта першая гульня, таму, на мой погляд, хлопцам трэба згуляцца. Яны яшчэ не добра ведаюць адзін аднаго, і вось бачым апасны момант. Я думаю, зараз яны разгуляюцца, знойдуць сваю гульню, пачнуць разумець друг друга, і будзе ўсё больш момантаў каля брам Радуя Марыі, таму я думаю, што гол будзе. Бачым, што у гэтым годзе за Волат гуляюць гульцы з каманды Савіо. Нагадую, што гэта двукратны чэмпіён КДБ. Каманда Савіо вельмі у свой час была вялікая каманда, але у гэтым Кубкі Донабоскі яна не прымае удзел.
Але мы бачым, што гульцы гуляюць у Волаце. Гэта Владзік Зарэцкі і Віталік Вылез. Гэта вельмі моцныя гульцы. І таму, на мой погляд, Волат гэта цікавая каманда ў гэтым турніры. І ад яе трэба чакаць многа цікавых момантаў, цікавых мячоў. Вось бачым ізноў, як Волат насідае на брам Радыё Марыя, і ўсё больш момантаў з'яўляецца каля брам. Бачым, што Волат прыціснуў суперніка каля іх брам і праводзіць атакуючы футбол. Не дае выйсці гульцам Радыё Марыя па-за сваю палавіну. Опять опасный момент. Бачим, як мяч не трапил в браму. Порушение правил, конечно. Владислав Зарэцкі. Вот мяча Радыё Марыя. Снова опасный момент. Ой, и лік становится 2-0. Бачим, як мяч гэты мяч і правёл добрый удар, який завершыўся чарговым голам. Итак, лік 2-0 на карысць Радыё Марыя. На мой погляд, Волат яшчэ не знайшоў сваю гульню, не знайшоў яшчэ добрае паразуменне паміж гульцамі. Але гэта толькі первая гульня, таму трэба хлопцам толькі нагадваю, лік на карысць Радыё Марыя. На мой погляд, эта команда таксама знайшла свою гульню. Радыё Марыя. Бачым, што яны ў мінулым матчы прайгралі дастаткова вельмі моцнай камандзе All Clappers з лікам 4-3. Навязалі ім сваю гульню, показалі характар. І бачым, што і ў гэтай сустрэчы яны таксама паказваюць добрый футбол. Добрый, тому что бачым голы со стороны этой команды. Але таксама забивать патрэбны і гульцы Волата, тому что добра пачынаць КДБ-7 першую гульню з победы. На мой погляд, гэта добрый задел. Момент удар. Оборонца отбивая мяч. Бачим, что гульня ідзе ў такім дастаткова спакойным тэмпе, мае спакойны характар. Гульцы не ругаюцца, не психуюць. Удар. На мой погляд, гульцам Волата патрэбна именно рабіць пасы, перадачы, каб знайсці вось тыя лазейкі, тыя пустыя зоны, якія дазволяць ім забіць. Трэба рабіць перадачы, тому што без перадач просто так біць гэта не дастаткова эфектыўна. І зноў опасны момант, і Віталік Вылез на месцы. І зноў опасны момант. Бачым, колькі рикошетов происходит у брамы Волата. Нагадываю, лік 2-0 на карысць Радыё Марыя. Ох, як добра згуляў Владислав Зарэцкі. І вось гэты момант, але ж трэба было хутчэй рэалізоўваць. Вось таксама добрая перадача была на Владислава, але не паспеў да гэтага мяча. Не будзе гол? Не. Добра гуляе брамнік Радыё Марыя. Зноў удар.
І знову він блокується оборонцем. Ой, ось опасний момент. Калі б поспів гулець Радує Марія, був би черговий гол. Нагадую, лік 2-0 на користь Радує Марія. Ах. О, вельми опасно гуляє гулець Волота. Треба гуляти більш безопасно, каб гульцы не атрымлівалі травмы. Бо бачым, што ў гэтым зале мала месца і вероятнасць таго, што можна атрымаць травму вельмі вялікая. Бачым, як Волат, Радує Марія спрабуе пробіць штрафны удар і забіць чарговы гол. Засталося до каля першай паловы амаль што 2-3 хвіліны. Снова опасный момент, треба гулять больше безопасно, потому что бачим, як можна отримати травму. Опасно гулять Радує Марія для своїх брами. Бачим, що брамник на місці, але сыграў до гэтага небяспечна. Ось добрый момент для Волота. Ай, не треба было замыкать гэты добрый пас, але из гульцов Волота никого не было. Бачимо, який цудовний гол. І зараз лігі становиться 2-1 на користь Радує Марія. Бачимо, що Волат ось забив перший гол. І це, на мой погляд, для їх вельми добрий момент у гэтым сустрэчы. Хлопці повинні повірити у свої сили, в свою моц. І ось бачимо, який добрий фінт зробив гулець Волата. Думаю, що будуть ще з боку Волата м'ячі. Але Радує Марія спробує реалізувати свої опасні моменти. І, на мой погляд, добре це отримується. Лік 2-1 на користь Радує Марії. І ось знов опасний момент. Ай, треба було хутчэй бегчы на гэты мяч і реалізовувати його у гол. О, опасный момент. Брамник на месте. Добрый сейф от Видалька. И ось, и добрый сейф из ног. Бачим, что оборонцы Волота дозволяют сопернику пробивать по браме.
заставляюць вельмі много пустых зон, на мой погляд. І ось завершилася першая палова. Чекаем другую. На мой погляд, цікавая гульня. Лік 2-1. Яшчэ нічога не ясна ў гэтай сустрэчы. Хто атрымае перамогу. На мой погляд, я як каментатор павінен быць у нейтральнай пазіцыі, але мне здаецца, што пабеду атрымае Волат. Не ведаю чаму так, але мне здаецца. Бачым, што ўсё больш момантаў у Волата. І, на мой погляд, яны атрымаюць перамогу, але Радыё Марыя таксама гэта каманда добра, бачым, можа рэалізоўваць свае моманты і таксама можа іграць па ліку. Яшчэ пару добрых атак і яны могуць таксама атрымаць перамогу. Починається другая палова. Лік 2-1 на користь команди Радіо Марія. Ось була добра передача, але недокладна достатково. Все правильно, молодец, правильно. Черговий гол від Радіо Марія. Ось про що я казав. Можуть реалізовувати свої моменти. І лік становиться 3-1 на користь Радіо Марія. Але ми бачимо, що треба держати концентрацію Радіо Марія. І знову опасний момент. Віталік Буліс молодшина врятував свою команду. Бачимо, що худкость гульні повеличилась. І чекаємо ще головою. Ось який добрий момент. І лік становиться 2-2. Владислав Зарецький забиває. Повинні ось, бачимо, цікаво. Гэта цікаво, коли ми бачимо шмат голов. Ось буквально за одну хвилину убачили 2 голи. Лік становиться 3-2 на користь команди Радіо Марія. На мой погляд, Радіо Марія забила достатково худкий гол, але потеряла концентрацію, і ми бачимо, що гэтым скористалися
гульці Волота. І знову бачимо опасний момент. Помиляються оборонці Волота і дозволяють робити опасні удари по брамі Віталіка Буліса. Ну і ось, на мой погляд, так само опасно гуляють. О, добра передача, але не поспіває Владислав Зарецький. Передача. Ой, знову опасний момент. Лік 3-2 на користь команди Радіо Марія. Ой, який добрий момент і тільки не хапило. Добре згуляв оборонця Радіо Марія. Але бачимо, як атакуючий гулець Волота подумав і зробив добру передачу, але оборонця Радіо Марії так само був на вишині. Так, і мимо. Бачимо вугловий. Ті кутковий удар. Передача. І Владислав Зарецький. Ай, був який добрий момент. Ну, треба реалізовувати його. Передача. Ай, винос. Мог забити другий гол у гэтай сустрэчы, але трохи не хапіла. І знову опасна атака з боку Волота. Чекаємо голов. Ой, знову опасна лінія. Не бросайся. Паша, не бросайся. Играй со своим, не лети туда. Чуть-чуть меньше. Включайте голову. Хорош, бросай. Удар! Ай! Треба було подумати. Я згоден з капітаном команди, треба було свої емоції трохи приструнити і подумати і реалізувати цей момент. Коли був лік 4-2, на мой погляд, гэта была добрая заявка на перамогу гэтай сустрэчы, але пакуль што 3-2 і гэта вельмі скользкі лік. І в любой момент він може стати 3-3. І знову опасний удар. Вітаємо нового глядача. Нагадую, що лік 3-2 на користь команди Радіо Марія. У гэтай палове лік 1-1. Трохи не хапило месяца для Владислава Зарецкого.
Вітаю яшчэ новага гледача. Нагадваю, лік 3-2. У гэтай палове зноў апасны момант. Трэба было яго рэалізоўваць. Лік 3-2 на карысць каманды Радыё Марыя. У гэтай палове лік 1-1. Я розумію, що стабільність, блін. І ось, глядите, виход туди в один і... Зрабілі памылку абаронцы Радыё Марыя, ёй скарысталіся гульцы. Волата лік стаў 3-3. Нічыя зараз у нас у з гэтай сустрэчы. Цікава, чым зараз... І зноў апасны момант, глядзіце, зноў вось ужо Волат мог выйсці наперад. Але брамнік згуляў добра. Зноў апасны момант і зноў брамнік на месцы. Лік 3-3, нічыя. І вось удар. І зноў, глядзіце, які апасны... І зноў брамнік на месцы. Малайчына зрабіў запар 3 сейвы добрых. Брамнік Радыё Марыя, на мой погляд, гэта павінна дадаць... О, глядзіце, які удар. Павінна дадаць упэўненасці камандзе Радыё Марыя. І зноў 1 на 1. І... Ой, перакладзена. І... Ой, штанга! Ой, трэба было падумаць. Трэба было таксама свае эмоцыі прытрымаць. Бачым, што Волат зрабіў добры націск. Але брамнік уратаваў, але бачым таксама, што і перакладзена, і штанга уратавала Радыё Марыя ад чарговага гола. І бачым, што яны бяруць тайм-аут. Трэба... Ну, гэта таксама тактыка, трэба трохі панізіць тэмп гульні. Даць адпачыць гульцам Радыё Марыя. Таму што вось у апошнюю хвіліну было вельмі шмат шансаў у Волата, каб забіць 4-й мяч. Пачынаем гуляць. Тайм-аут скончыўся. Добра згуляў Волат, добра реалізаваў свой момант. Лік становіцца 4-3 на карысць каманды Волат. І бачым, што мой прагноз на гэту сустрэчу, што перамогу атрымае каманда Волат, ён здзяйсняецца. Да, бачым, што перавярнулася трохі гульня. Упершыню ў гэтай сустрэчы Волат выходзіць наперад. Радыё Марыя павінна адкрывацца. Павінна рабіць моманты каля брам Волата. І гэтым могуць скарыстацца гульцы. Атакуючыя гульцы Волата, каб забіць чарговы мяч. І вось бачым, чаго стаіць, трэба же не даваць біць па брамам. Абаронцы Радыё Марыя гэта дазваляюць. Нагадваю, лік 4-3 на карысць каманды Волат. І вось зноў, глядзіце, апасны момант. І што? Ой! Ну чаму абаронцы не глядзяць на атакуючых гульцоў Волата? Абаронцы Радыё Марыя дазваляюць біць з такіх пазіцый, не прыкрываюць гульцоў. Мне невядома.
І ось глядіться і знову. І знову один гулець, 2-1. Колькі разоў мы ўжо бачым у гэтай палове, што 2-1 выходзяць гульцы Волата. Радуе Марыя, трэба сабрацца, хлопцы. Трэба праводзіць атакі і забіваць матч. І вось глядзіце зноў. І зноў 2-1, 2-2. Будзе гол. Будзе. Не будзе. І зноў опасно гуляюць. Ну, трэба пас даць, перадачу. І зноў, ой. Трохи не хапіла, каб Владислав Зарэцкі забіў чарговы гол. Ох. Злуецца Владислав Зарэцкі, мабыць. Порушение правила. И аж помиляется брамник Радуе Марыя, але так само и исправляя свою помилку. Лік 4-3 на користь команди Радуе Марыя. Ой, пробачте, на користь команди Волат. І ось опасний момент знову був. Лік 4-3 на користь команди Волат. Вельми опасно зараз було каля брам Волата. Застається гуляти каля 2-3 хвилин. Ну зачем? Ну навошта гуляє так оборонца Волат? Треба давати передачу. Навошта Вайводін? Ось бачимо, якую отримують гол. Бачимо вже не перший гол такий. Помиляється оборонца Волата. Треба давати передачу. Не треба каля брамника вводить мяч, ці опасно робить передачу паміж своими гульцами. Гэтым заўсёды могуць скарыстацца атакуючыя гульцы суперника. І вось мы бачым, што, на мой погляд, Радуе Марыя выкарыстоўвае чарговы шанец. І лік становіцца 4-4, нічыя. Молодцы Радуе Марыя. Пакуль што мой прогноз не здзяйсняецца. Лік 4-4. Я думаў і казаў, што Волат атрымае перамогу. Застаецца пару хвілін. Яшчэ ёсць час, каб прогноз мой здзейсніўся, але таксама ён можа не здзейсніцца. І паглядзім. О, який сейв зробить Віталік! Плохо, дрэнна згулялі оборонцы Волата, но Віталік Болес выратоўвае свою команду, робіць шыком, на мой погляд, сейв. Ведаем, што Віталік Болес гэта... О, яшчэ, як глядзіце, чарговы сейв. Двукратны обладатель, я не ведаю, як по-беларуску сказаць, уладальнік, может быть, Кубка Дона Боска.
у составе команды Савіо. Так само ён становіўся лепшым гульцом, лепшым голкіперам у гэтым турніры. Гэта вельмі моцны і вельмі вопытны брамнік. Таму прабіць яго гэта дастаткова такая цяжкая задача. Зараз спрабуюць гульцы Радовой Мары выкарыстаць пользу з гэтага штрафнога удара, каб выйсці наперад. Удар, ай! І вось лік фінальны. Прабачце, свісток фінальны. Лік 4-4, нічыя баявая. Бачылі цікавую гульню, вельмі шмат галоў. Былі рады, што вы таксама глядзелі за ёй. Чакаем вам заўтра. Будуць цікавыя матчы. Глядзіце, сачыце і атрымлівайце добры настрой. Дзякуй усім. Лік 4-4, нічыя.